Добрый день! Сардэчна запрашаем у літаратурны музей імя Міхася Васілька. Першая прычына зазірнуць у музей знаёмства жыццёвым і творчым шляхам паэта-рэвалюцыянера, земляка Міхася Васілька. А быў ён родам нездалёк, там котра хвалю сцеле, і жыў на свеце Васілёк, або Міхась Касцевіч. У музеі сабраны багаты матэрыял аб жыцці, грамадскай і творчай дзейнасці паэта. Вашу ўвагу прыцягнуць каштоўныя прадметы. Зборнікі Міхася Васілька, членскі білет паэта, фотаздымкі, саматканы гальштук, які насіў наш зямляк, рушнік сям'і паэта. Крэсла, на якім сядзеў у рэдакцыі Міхась Васілёк. А таксама зверніце ўвагу на памятны знак, высечаны з дрэва гродзенскім скульптарам Алесем Ліпенем. Не паэт я, о не! Нарадзіла мяне, маю песню, пакутаня доля. Я ўсяго, Васілёк, лёс, відаць, незнарок, мяне кінуў на сумнае поле. Другая прычына зазірнуць у музей знаёмства з паэтэсай, пісьменніцай, сваячкай Міхася Васілька, Галінай Самойла. Радзіма Галіны Самойла, вёска Бандары Гродзенскага раёна. Паэтэса часты госць у нашым музеі. Яна прысутнічае на мерапрыемствах, творчых сустрэчах. Музею Галіна Сямёнаўна падаравала зборнікі сваіх твораў. Зоркі над маўклівай адзінотай, сола трох галасоў, чароўны ліхтарык. Я вынашу верш і выплачу. Вось ён на паперы ляжыць. Страх вышапчу, роспач выкрычу, боль вызначу, буду жыць. Нізкі паклон вам, мае землякі, за ваш талент, за бязмежную любоў да радзімы. Па-трэцяе, зазірнуўшы ў краязнаўчы музей, наведвальнікаў прывабяць рушнікі, дываны, посцілкі, вышытыя крыжыкам карціны, адчуюць гонар за працаўніц, якія стварылі такі цуд. Зацікавяцца саламянымі, сталярнымі, кавальскімі, ганчарнымі прыладамі і вырабамі. Экспанаты сялянскай хаткі, печ, павучок з саломы, дэкаратыўныя вырабы, калыска. Захоўваюць пяшчоту рук, цеплыню душы гаспадароў. Прадметы побыту з'яўляюцца своеасаблівай ніццю, якая злучае пакаленні. Усё гэта наша спадчына, памяць аб продкаў. Ад прадзедаў спакон вякоў мне засталася спадчына. Паміж сваіх і чужакоў яна мне ласкай матчынай. Сардэчна запрашаем у літаратурна-краязнаўчы музей імя Міхася Васілька.